Уручэнне першых пагон, баявы флэшмоб і віншаванне ад кіраўніцтва міністэрства. Сёння ў Гомельскім абласным управленні МНС прайшлі мерапрыемствы з удзелам будучых і сучасных ратавальнікаў. Нашы корэспандэнты пабывалі на ўрачыстым разводзе. Гэта сапраўды ўражвае. Урачысты марш амаль 600 супрацоўнікаў міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Афіцэры абласнога ўправлення, курсанты філіяла Універсітэта грамадзянскай абароны і навучэнцы ліцэя МНС. У такім фармаце, калі на пляц выходзіць увесь гомельскі гарнізон, у рэгіёне дзень ведаў праводзіцца ўпершыню. Сярод удзельнікаў развода 60 першакурснікаў галіновага ліцэя. Форму яны апранулі 2 тыдні таму, яшчэ не вельмі звыкліся з ёю. Сёння яны атрымліваюць свае першыя пагоны. Па сутнасці, яшчэ хлопчыкі, большасці ліцэістаў каля 12 гадоў, яны ўжо зрабілі свой жыццёвы выбар. Пасля адбору абласнымі ўпраўленнямі і атрымання запрашэння на вучобу, будучы ратавальнікі прыехалі ў Гомель. Мне прыйшло пісьмо на паступленне ў МЧС. У мяне быў сусед з МЧСнік, і я очень сильно хацеў тоже такім стаць. З юных лет вот пашоў на МЧС. Мне пока што нравіцца, но я очень сильно скучаю па дому. Баявы флэшмоб выступлення хоць і паказальнае, але добра дэманструе ўзровень падрыхтоўкі ратавальнікаў. Міністэрства па надзвычайных сітуацыях структура сістэмы нацыянальнай бяспекі, адсюль і высокія патрабаванні да якасці падрыхтоўкі спецыялістаў. У любую хвіліну яны павінны прыступіць да ліквідацыі катастрофы і выратавання жыццяў людзей. Дэвіз беларускага МНС – прафесіяналізм, адвага, гонар – для іх сэнс жыцця. Імеецца ўсё неабходзімае аварійна-спасательнае абарудаванне для выполнення любых функцій – воздуха, на земле, пад землёй, на вадзе і пад вадой. І, в прынцыпе, профессионализм наших ребят не вызывает каких-либо сомнений. Об этом подтверждают те цифры, которые мы сегодня имеем, в части того, что превысили 3000 спасенных, эвакуированных вот за первое полугодие. Олег Сентюров, Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».